Хто яе павінен найперш фармуляваць? Паэты яе і фармулявалі. Беларус Хадановіча ён які? Мабыць, еўрапеец з нейкай не да канца страчанай верай у еўрапейскія каштоўнасці. Он очень похож на такого, знаете, айтишника. Ідея X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», якую, як звычайна, вядзем яе я разам Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. У нашай праграме з дапамогай выбітных гасцей, знакамітых і выкшталцоных мы працягваем фармуляваць, артыкуляваць і, можа быць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Наш сённяшні госць, можа быць, адзін з самых папулярных беларускіх паэтаў. Намацвальны. Андрей Хаданович. Добрый дзень, Андрей. Добрый дзень. Вы, безумоўна, перабольшваеце з добрымі словамі, але дзякуй, добрый вечар. Я адразу сходу і такое адразу рэзкае пытанне. На ваш погляд, нават не будзем пакуль разважаць на тэму, ці трэба нам нацыянальная ідэя, ці не трэба. Мне больш цікава тое, на ваш погляд, хто яе павінен найперш фармуляваць? Можа, паэты, музыканты, мастакі, палітыкі, хто? Я думаю, так гістарычна зірнуўшы на Беларусь, то, відаць, паэты яе і фармулявалі. І у тым, якія мы ёсць, што з намі адбываецца, у прынцыпе, вінаватыя некалькі беларускіх паэтаў, якія ў розны час сфармулявалі рознае разуменне таго, хто такія беларусы. Калісьці, дагэтуль школьнікаў, здаецца, мучаюць гэтым тэкстам, гэтай мантрай, Янка Купала, вялікі бясспрэчна паэт, напісаў адзін з найсумнеўнейшых сваіх тэкстаў «А хто там ідзе?», дзе намаляваў вялікую колькасць людзей, незлічоную, агромністую такую грамаду з рукамі ў крыві, з нагамі у лапцях. А галоўнае, як заўважыў адзін сучасны пісьменнік, усе народы нясуць сваю праўду, а гэтыя нясуць сваю крыўду. І адразу адчувальна, што яны ж дойдуць да сваёй мэты і мала не падасца. І яны шлі, як на мяне, дайшлі да сваёй мэты ў 94-м годзе, калі ўрэшце абралі такога прэзідэнта, як ім падказвала свая крыўда, свае рукі і ногі, якія не так далёка адышлі ад тых лапцей. Калі абапірацца і калі рабіць гегемонам, а паэт Купала і некаторыя яго папярэднікі, стыхійны рэпер Мацей Бурачок, напрыклад, маска, літаратурная маска інтэлектуала і адваката Багушевіча, які у іншых плоскасцях жыцця, можа быць, не так блізка і падышоў бы да Мацея Бурачка, так? Але гуляў у гэтую гульню і ўрэшце усеагульная пісьменнасць ці яшчэ штосьці. Вялікая колькасць гэтых людзей паверылі, што іх успрымаюць усур'ёз, што яны тут гегемон, што яны могуць у прынцыпе дыктаваць сваю волю, сваю эстэтыку, сваё бачанне рэчаіснасці. І досыць доўга беларускія інтэлектуалы не спахапляліся, якось досыць позна спахапіліся. Першым, можа быць, так паслядоўна спахапіўся Владзімір Караткевіч, які пачаў на злом галавы фармуляваць іншае бачанне беларусаў. Выкшталцоных, адукаваных, на якіх у адрозненне ад тых з лапцямі і крыўдай ужо хацелася хлопчыкам быць падобным, а дзяўчаты ўжо не маглі ноч заснуць, прачытаўшы старонку пра такіх беларусаў, як Алесь Загорскі, як Гервасій Валіваха, як іншыя героі Караткевіча, варочаліся з бок на бок. Так вялікая сугестыўная сіла літаратуры.
Я крышечку іранізую, але ў прынцыпе мы, канешне, каб сказаць адной кароткай метафорай, так як пра габрэяў, людзі кнігі, народ кнігі не можам, але мы ў прынцыпе, відаць, людзі літаратуры і людзі розных літаратур і розных кніжак. І тое, што дзеялася да недаўняга часу у нас у галовах, у прынцыпе, выгукнута па імёнах пісьменнікамі Багушевічам, Купалам, Караткевічам і яго паслядоўнікамі, Владзімірам Арловым, напрыклад, каб далёка сярод сучаснікаў за прыкладамі не хадзіць. Людміла Рублеўская, яны працягваюць ствараць гэты культ шляхецкай арыстакратычнай Беларусі, але пры ўсёй прыгажосці вось гэтага праекта Караткевічава ён відавочна скіраваны кудысьці ў мінулае, і людзі, якія падсядаюць на беларушчыну, як на мяне, я не прафесіянал, я магу толькі сваімі інтуіцыямі кіравацца, яны непазбежна цягнуцца туды ж у мінуўшчыну. Часам за кошт забывання дня сённяшняга і будучыні. Вось фальклор, напрыклад, там гавораць прыказкі, прымаўкі. Вось расійцы, калі доўга паўтараюць сабе язык да Кіева давядёт, непазбежна пачынаюць нейкія гібридныя войны на украінскай тэрыторыі, браць там языкоў і спрабаваць кудысьці дайсці. Кожны пісьменны знаўца нашай мінуўшчыны скажа, што трэба казаць язык давядзе да Вільні, ці не адразу Вільня будавалася. І гістарычна гэта ўсё зразумела, але здаецца, Сасюр нас вучыў не блытаць сінхранію і дыахранію, і сёння узважваць нейкія, вызначыцца з сённяшнімі нейкімі прыярытэтамі. Мне здаецца, што ладная частка сфармаваных мэтрамі Караткевічам, Арловым, беларусаў, якія, мне падабаюцца нашмат болей, чым сфармаваныя вершам «А хто там ідзе», але тым не менш жывуць нейкім пазаўчорашнім днём і думаюць непрагматычна, а часам нават не паліткарэктна, не ў тыя вектары. Вот мне падабаецца, я тут апошнім часам налавіў столькі прыгожых выразаў: стыхійны рэпер, інтуітыўны нейтралітэт пра Беларусь. Я такое сказал? Не, это не вы, это я раней крыху злавіў, это з палітычнай ужо сферы. Беларус Хадановіча, ён які? Не ведаю. Прыгожы, хочацца ў рэдкія хвіліны пазітыўнага настрою. 45-гадовы. Люстэрка паставіць, каб лепей было фармуляваць. Хочется верыць, што бываю добрым, хоць чым далей, тым меней, бо заедае жыццё і часам паказваеш зубы, агрызаючыся. Хочется верыць, што падзяляю нейкія каштоўнасці ўсё вузейшай у нас группы людзей, якія хочется сказаць усё-таки, мабыць, еўрапеец з нейкай не да канца страчанай верай у еўрапейскія каштоўнасці. Хоць адразу згадваецца старэйшы калега Мілан Кундера, ці як ён зараз, Кундера, па-французску з яго культавым тэкстам «Трагедыя Цэнтральнай Еўропы». Як мы на ускрайку нейкай цывілізацыі, мы, безумоўна, належам да гэтай цывілізацыі, якая мела свой рэнесанс і сваё барокка, свае традыцыі еўрапейскія. Але тым не менш на ўскрайку гэтай цывілізацыі мы настальгуем, цягнемся да цэнтру, і цэнтр уяўляецца, калісьці уяўляўся, можа быць, і Кундары, Парыжам, Лонданам, чым яшчэ, месцам з сядзібай радыё «Вольная Еўропа», хто там, Мюнхен, Прага, можна працягваць. Месцы, тут я ўжо не іранізую, дзе па-ранейшаму збольшага выконваюцца законы, збольшага шануюцца правы не толькі вялікіх мы,
якія дыктуюць сваю волю меншасці, да, але і кожнага чалавека, дзе чалавечае жыццё, я так, можа быць, ідэалізую Еўропу следам за маладым Кондарам. Да? А потым ён як бы апісвае ў сваім эсэ год, калі інтэлектуалы, будучы захопленымі, да, як бы развітваючыся з воляй, будучы акупаванымі, пісалі: мы гатовыя аддаць жыццё за еўрапейскія каштоўнасці. За што яны гатовыя былі аддаць жыццё? Праз колькі год пытаўся Кондара. Захад зрабіўся зусім не такім, як мы сабе прыўкраснадушна нафантазіравалі, да? Больш прагматычны і так далей. Это Кондара сённяшняга нашэсця правых, да, новай еўрапейскай ксенафобіі, брэксітаў і так далей не бачыў. Да? Дзе, выбіраючы між, там, не ведаю, старенькага Дамблдора, цытую, даруйце, інтэлектуалы зусім для дзетак, да? Выбіраючы паміж тым, як лягчэй і як правільна, мы выбіраем тое, што лягчэй. У тым сэнсе і бліжэйшыя нам еўрапейскія краіны зноў з эскалацыяй ненавісці, страху да суседзяў, часам неабгрунтаваных снобскіх комплексаў перавагі, вышэйшасці. Вот я сабе так пачухаў патыліцу, сказаў, што еўрапеец, а зараз задумаўся, можа быць, я не ведаю, можа быць, я нашчадак партызанаў, якія заўтра пойдуць, але ў нейкія такія метафарычныя, да, фігуральныя лесы ни с кем. Да. И там он кулемет стоит. Ну, да. Пару месяцев назад был в Вильнюсе на встрече литовских писателей с украинским писателем. Украинский писатель был из Черновцов, ей-богу, не забыл, как его зовут. Вот, и, Сашко Бойченко, например. Мабуть. Вот. И его когда спросили, как вы думаете, вот Украина очень хочет в Европу, а Европа, в общем, больше уже и как бы особо и не торт. Потому что там правые, там вообще какие-то вот венгры авторитарные сидят. И, в общем, это как бы не очень Европа. На что он сказал очень хорошо. Если идея Европы не реализуется в Европе, она реализуется в Киеве. Потом подумал и добавил. А если и в Киеве не реализуется, то вот особисто в Черновцах она реализуется. И в этом смысле, говорит, я европеец. Я европеец в том смысле, что вот есть идея Европы, и я с ней себя отождествляю. Может быть, он то самое имел на увазе, что и я зараз про партизанский лес говорю. Ну, то есть, Европа будет реализована в Пинске. А будет ли она вокруг, ну, как бы бог с ним. Если они хотят возвращаться к феодализму и там прочим интересным вещам, там, с горящими ведьмами, то ради бога, здесь будет Европа. Ну, як один великий паэт казал у рапорте з гораду у аблозе Збігнеў Герберт, і калі апошні абаронца горада застанецца і панясе по свете там свае успаміны, свае сны, ён будзе город. Да. Я вот хотел вас сказать, у вас получается, вот с того, что я услышал... Вельми сумбурно, даруйте. Ну, это... Не беспокойтесь, это наш профиль. Вы же философ. Да, мы с этим работаем. Значит, что я услышал вот из того, что вы сказали? Вы сказали буквально следующее, что есть, по крайней мере, 3 поколения поэтов белорусских, и каждое из этих поколений описывает свое видение вот белорусской нации, Беларуси как таковой. Вот было описание Янки Купалой и Якубом Колосом. Они описали белорусов, это были такие вот мужики из вёски, у них была тяжелая жизнь, земля не давала картошки, ну, в общем, все было плохо, и они как могли, так и выживали. Альбо давала, але літаратурны дыскурс патрабавал гіпербола. Забрать. Да? Гіпербола. Да. Вот, и вот Беларусь Янки Купалы и Якуба Колоса, она состоялась. Да? И, в общем, и Якуб Колос, Янка Купала вдвоем, они, в общем, описывали Александра Григорьевича Лукашенко. Да? То есть, если ты смотришь на стихи Янки Купала и Колоса о суровых мужиках и ставишь рядом Александра... Не их, а их литературных героев, их литературные маски. Да. И вот смотришь на Александра Григорьевича, то ты понимаешь, да, это персонаж из этих строк. Да? И вот сейчас эта Беларусь, вот такая вот колосовская, купаловская, лукашенковская, она вот вокруг нас.
навокал. Да? Згаданы вами персонаж, на жаль, чагосьці не дачытаў і ў іх чагосьці пазітыўнага не ўвасобіў. Так а не надо, если он уже персонаж. Да? Персонаж не должен читать. Его как бы придумали, он же... Его читают. Да. Я помню, как у меня вот я же философский факультет заканчивал, у нас был один знакомый общий там, и он все время грустил. Грустил и пил. Пил и грустил. Вот. И как-то другой мой знакомый пошутил на его счет, говорит, ты как бы не человек, тебя Федор Михайлович Достоевский придумал, вот, а ты тут ходишь. Вот. И Александр Григорьевич тоже, вот, только его не Достоевский придумывал, а Купала. Так вот, значит, вот сейчас у нас Беларусь, Лукашенко, Купала, Колоса, потом Беларусь Короткевича. Да, Беларусь Короткевича – это уже городские жители, это люди, которые ходят в пальто и в шляпе. И вот этой Беларуси пока еще нет. Да, и неизвестно, ну, как бы это была... Яна ёсць, просто я не думаю, што ў Беларусі ўвогуле ёсць нейкая адна Беларусь. Усё напраўду так перамешана. Мой старэйшы калега, ваш паддоследны у адной з папярэдніх перадачаў Валентина Кудович фармуляваў сваю ідэю архіпелагу Беларусь, да, з такімі выспачкамі, раскіданыя ў іншакультурным, іншацывілізацыйным, можа быць, асяроддзе, але яно ёсць. Але праблема яна можа быць і яшчэ сістэмней. Беларусь яна ніколі хочется, я не знаю, со знаком плюс ці со знаком мінус, хутчэй со знаком плюс. Яна ніколі не была монолітнай, вот такой монокультурнай. Для мяне там залаты беларускі век, гэта ж усё справа тэалагічная, у што мы верым, што сябе нафантазіравалі. Арлоў ніколі не бачыў вялікага княства літоўскага, пра які піша, да? І нават Лукашенко ніколі не бачыў партызаншчыны вялікай айчыннай вайны, пра якую прымусіл усім чытаць ідэалагічныя курсы. Гэта справа, у што мы паверылі. Мне в добрым аптымістычным настроі такой некепскай эпохай, некепскім кавалкам часу бачыцца 20-е гады у Беларусі, дзе на у юрыдычнай плоскасці, да, на ўзроўні дзяржаўных моваў была адлюстраваная шматкультурнасць з дзяржаўнай беларускай, з дзяржаўнай рускай, з дзяржаўнай польскай, з дзяржаўным йідзіш, так? І не ведаю, я думаю, што мне было б комфортна у такім асяроддзі. Можа быць, таму што ладная частка маёй профдэфармацыі, яна не толькі паэтычная, але і перакладчыцкая. Скажем, мне падабалася паміж бачыць розныя бакі, розныя пункты гледжання і разумець, што кожны з іх па-свойму мае рацыю. Да? Вось з таго часу Беларусь робіцца больш манатоннай, і мне безмежна шкада кожнага страчанага фрагменту, так, гэтай з таго часу толькі дэградуем. Хорошо, а можно так сказать, что вот есть две Беларуси, Беларусь Короткевича, Беларусь в пальто, да, и в шляпе. И Беларусь Янки Купала – это мужик в лаптях. Вот. И они как бы друг с другом конкурируют постоянно. Вот. То у одних победа, то у других победа. Вот сейчас победили вроде как те, которые от Янки Купалы, а те, которые от Короткевича, ждут своего часу. Ну, хочется адразу паразмаўляць пра нейкае сапраўды трэцяе пакаленне і трэцяе бачанне свету, нацэленых не ў 41-й год, ці не ў 17-й год, але і не ў 16-е стагоддзя, якое раптам заканчваецца 18-м годам абвяшчэннем БНР. А потым як бы нічога, не тэрыторыя, на якой гэтая ідэальная гістарычная Беларусь не так упэўнена сябе адчувае. Мне хацелася б, канешне, все-таки размаўляць пра людзей, якія дажылі і адкрылі як сваю стыхію інтэрнэт. Пра людзей, якія дажылі і адкрылі сваю стыхію, там, не ведаю, наяўнасць гадавой, двухгадавой, ці, барані Божа, шматгадовай шэнгенскай візы, да, і што гэта мяняе з першым і другім тыпажом. Да? Я прашу заўважыць, я выбачаюся, што это гаворыць усё чалавек, які не мае мабільнага тэлефона.
Ну, адсутнасць мабільнага прымушае мяне часцей знаходзіцца ў электроннай пошце і фейсбуку. В этом сэнсе як бы штосьці адбываецца. Мне як бы цікавейшы ўсё-ткі вот што не так з утопіяй Караткевіча. Яна дзейнічала, можа быць, яна сваёй вяршыні мела праект, калі мы пра літаратурацэнтрычны, словацэнтрычны яшчэ, праект 90-х, праект Сергея Дубаўца, праект адроджанай нашай Нівы. Да? Абсолютно еўрапейская газета, да? Абсолютно не бальшавіцкая, не савецкая, нават Тарашкевіца паслядоўна аддзяляла яе, каб раптам чалавек, разгарнуўшы, не апынуўся на тэрыторыі там газеты «Звезда», да? Ці чагосьці такога. З высакалобымі перакладчыкамі, з Данте Аліг'ері, які побач з навінамі на адных палосах апынаўся. Гэта Беларусь там суправаджалася энтузіазмам 90-х, калі у адну залю магло набіцца 500-700 слухачоў. Адны і тыя ж бабулькі, адны і тыя ж іх унучкі маглі слухаць Ніла Гілевіча з яго прамовамі, да? І Бумбамліт з іх месарэскай, праз якую яны пракручвалі, дэканструюючы, да, нейкія канцэпты састарэлыя і гэтак далей. Але вось гэтая утопія, калі і ўсе мы разам, і ва ўсіх нас агульныя задачы, і ва ўсіх нас агульныя ворагі, даруйце ўжо, да, яно заканчваецца. А раптам мы спахапіліся, а вот што рабіць з гэтым і гэтым. Але ж мы правыя і левыя, але ж мы анархісты і кансерватары, але ж мы веруючыя, часам фанатычна веруючыя, і скептыкі, часам атэісты. І вось усе гэтыя нашчадкі тых Беларусей сёння відавочна не могуць між сабой дамовіцца. Нават пры наяўнасці там нейкіх агульных выклікаў. Мусіць адбыцца штосьці вельмі важнае, каб мы удзельнічалі ў адных імпрэзах. Напрыклад, 29 кастрычніка апынуліся разам уначы ў Курапатах, да, не гледзячы на тое, што ўсе мы вельмі разныя. Можа быць, у больш камфортных сітуацыях мы б, сказаўшыся на занятасць, не апынуліся разам на адных і тых жа імпрэзах. Альбо калі раптам адбыўся колькі гадоў таму ўжо даўно расстрэл украінскага майдану, раптам правыя і левыя пацыфісты і рэваншысты усялякія сабраліся разам, каб падзяліцца, ну не ведаю, болем нейкім, які больш, чым нашы падзелы між сабой. А вось толькі вельмі цікавая рэч адбылася. За гэтыя некалькі дзён мы так доўга не маглі дамовіцца і сабрацца, што за гэты час не толькі быў расстрэляны Майдан, але і памянялася ўлада, тое, чаму мы сімпатызавалі в Украіне, перамагло, а вайна яшчэ не пачалася. І была нагода як бы для адных, для аптымізму, але ж яшчэ слёзы ад карцінкі тых забітых, да, стаялі ўваччу. Было цікава назіраць, як адны пераважна радавались, а другія яшчэ пераважна хлюпалі носам. Нават тут нейкія падзелы. Радаваліся з большага палітыкі, як выявілася, хлюпалі носам з большага літаратары. А вот тогда вот, смотрите, вот это вот Короткевич, Янка Купала, Короткевич. А вот по поводу будущего, да, о том, что будет завтра. Вот я не очень хорошо знаю современную белорусскую литературу, к сожалению. Вот, но я читал Андруся Горвата. И вот его главный герой, собственно, он сам, мне кажется, это как раз вот что-то вот из будущего Беларуси, потому что это, в общем, такой социопат. Да, он живет в деревне.
Да, он очень близок к такой к национальной народной стихии. У него там есть эти тетки, да, он каждую весну сажает бульбу, он много рассуждает о прошлом, и при этом он, в общем-то, живет такой ультрасовременной жизнью, потому что вся его жизнь это вот на Фейсбуке. Он очень хорошо умеет работать вот с электронными медиа, и в этом он очень похож на такого, знаете, айтишника, да, поскольку Беларусь страна, люди собираются стать страной IT, да, опередить Эстонию, опередить, обогнать, победить и все от нее отнять. Ну, в смысле... А центр свету теперь у Эстонии. Ну, конечно. Ну, вот в этом, на этой части суши, да, эстонцы это как раз они полностью электронная нация. Так вот, и можем ли мы сказать, что вот герой, описанный Янкой Купалой, в общем, уходит от нас в прошлое, да, и герой, описанный Короткевичем, тоже уходит. Да, на их место приходит герой, описанный Андрусем Горвата. Мне здаецца, герой Горварта вяртаецца да героя Купалы і Коласа толькі што з новымі тэхналогіямі. Да? Шукаючы ў краме, дзе там падсілкаваць свой мабільны тэлефон, ці што там сілкуюць. У гісторыі з Горватам мне вельмі падабаецца і вельмі не падабаецца па адной роўненька рэчы. Я магу выказаць. Сам Горват, безумоўна, выглядае на... Я не маю гонару быць з ім знаёмым, не чытаў ягоны Фейсбук, чытаў кніжку, якая зрабілася вынікам. Кніжка, мне здаецца, ввогуле пераможцаў не судзяць, кепска б... Кожны можа і зайздроснікам якімсьці яшчэ выглядаць там, ставячы пад сумнеў. Горват заваяваў некалькі тысячаў чытачоў там, дзе гэтага не маглі зрабіць ягоныя сучаснікі, старэйшыя сучаснікі і папярэднікі. Да? У гэтым сэнсе ён знайшоў досыць простую, метафарычную, праўдападобную, у тым сэнсе мы як не ведаем, сказаць, літаратуразнаўцы глядзяць на тэкст, не бачаць, як ён уладкаваны, але нібыта бачаць эфектыўнасць. Тады звычайна кажуць шчыры. Вот ён у гэтым сэнсе, я не бачу механізмаў, да, але ён прыцягвае у гэта верыш. Разам з тым, сумнеў, які мяне апаноўвае, гэта якраз такі масавы чытач Горвата. Ці гэта літаратурны чытач, ці Горват стварыў сімпатычную ілюзію, упакаваўшы свой Фейсбук у папяровую вокладку з папяровай вёрсткай. Ты гартаеш кніжку, і ў цябе, в прынцыпе, сімпатычная... Ніхто ж рэдка які не інтэлектуал назаве сябе не інтэлектуалам. Прыемна, у прынцыпе, быць чамусьці адпавядаць, напрыклад, чытаць беларускую кніжку. Але, скажам, чытаць кніжку «Сабакі Еўропы», возьмем іншага сучаснага пісьменніка, да, для мяне з іншага літаратурнага полюсу, патрабуе пэўнай падрыхтоўкі, большага, можа быць, часу, большай працы духоўнай, інтэлектуальнай. В гэтым сэнсе, гартаючы радзіва прудок, ты гартаеш Фейсбук з ілюзіяй, што чытаеш беларускую літаратуру. Это шчаслівая ілюзія і дабавіла нулік да колькасці нашых чытачоў сучаснай прозы. Горват ад гэтага выйграў, ці выйграла літаратура, не ўпэўнены. Я говорю несколько о другом. Я говорил о том, что Горвату удалось описать белоруса 21 века. Да, то, что это, как мне кажется, довольно распространенная вещь, когда парень где-то там сидит у вёски, да, у него в самом деле есть коза, и при этом у него в доме там, просто матрица, да, там большие экраны, но на этих экранах пишет код, да, какой-нибудь очень сложный, для какой-нибудь там, черт возьми, швейцарской фирмы. Сказать, что это распаўсюджана, не готов яшчэ. И
Разумеется, это не очень распространено, но вот в этом видит будущее. То есть, да, когда ты спрашиваешь белоруса о том, каким ты видишь будущее, но только вот не оккупация России, а что-нибудь хорошее. Да, и он тебе говорит, IT-страна. Я говорю, когда я вспоминаю айтишников, которых я знаю, замкнутые, нелюдимые люди, в общем, сильно не в себе. Вот, и им как бы вот хорошо в одиночестве где-нибудь на лоне природы, поглаживая козу, а может быть даже и две, заниматься своими этими странными математическими студиями. И вот как бы просто можем и Архипа Бахаревича, можем и «Собаки Европы», его герой тоже, в общем-то, тоже из будущего, как мне кажется, он тоже не из прошлого. Вот по темпераменте, я на чем-то подобное. Да. То есть, в общем, это такой человек с большими математическими способностями, то есть слегка аутичный, во многом в себе, ему нужна пустота, тишина, экология, коза, да, хороший интернет, и, в общем, это и есть будущее. Ну, мы хорошо, оптимистично, комфортную такую интровертную краину описали. Что с экстравертами робить? Ну, я думаю, яны ж абавязкова выйдуць у лаптях і з крыўдай. І таксама захочуць людзьмі звацца так. Ну вот как-то вот... Я вось як непапраўны экстраверт бачу, што мне там крышачку не хапае. Моя ідэальная Беларусь, канешне, гэта краіна, з якой я ў любы момант, у момант раздражнення ад яе досыць мне цябе Беларусь, магу з'ехаць, аддаліцца на пэўную дыстанцыю, паглядзець з віленскай, з празкай, з парыжскай, з нью-йоркскай якой-небудзь перспектыве. І 2 тыдні мець гэта глыбока, вось на чым я зараз сяджу, там ці кожны, хто піша рабочий орган, да? І мець гэта глыбока там. Але мой жа тэмперамент на 3-й тыдзень патрабуе вяртання, бо я не магу без усяго гэтага кашмара, які 2 тыдні таму гнал мяне ў нейкае аддаленне. Пытанне як бы камунікацыі не вырашаецца. Тэхналогіі гэта цудоўна. Самалёты пераадольваюць амаль імгненна акеаны, але сам праблемы розніцы ў часе ніхто пры гэтым не вырашыў. Ты сядзіш у Амерыцы, твой каханы ці твая каханая у Еўропе, і альбо дзень і ноч трэба памяняць месцамі, альбо сон будзе 2/3 часу разлучаць. Нас і ніякія тэхналогіі гэтага не пераадольваюць ні для беларусаў, ні для каго іншага. Кантакты праз сеткі. Ну, я зараз вы мяне ў нейкі глыбокі непапраўны дылетантызм. Ёсць процьма прафесіяналаў, якія лепш на гэтым знаюцца. Але для літаратара, безумоўна, утопія. Некалькі год таму здавалася, інтэрнэт гэта здорава, гэта адказ на праблему цэнзуры і самацэнзуры ў Беларусі, напрыклад. І можа быць для паэтаў, якія выдаюць там некалькі радочкаў, гэта сапраўды фіктыўны адказ. Больш за тое, ты можаш дадаць да гэтых некалькі радочкаў ролік з MP3, ты можаш дадаць да гэтага ролік з YouTube і праглядамі, тое, чаго не дае папера. Але адначасова з першымі ж сеткамі і спробамі вываліць туды раманы, апавяданні, з'явілася скарга многа букв, да? Ну, ці ёсць гэта адэкватны спосаб успрымання літаратуры? Здорава, калі з тюба ты бачыш, вельмі здорава ў беларускай сітуацыі, дзе дагэтуль ёсць масавы стэрэатып: беларуская літаратура, значыць, анахранічная, значыць, даўно памерлая, забітая, зніклая ў лесах, там, патопленая ў паўстаннях, у крыві і гэтак далей. А тут жывы чалавек бадзёра махае табе рукамі і зачароўвае цябе інтанацыі, і гэта здорава. Але ці сам рэжым гартання стужкі, якога б носьбіта там не было, з чым бы ты ў руках, ці каля якога экрана, ці нагода гэта для медытацыі
нейкага ўнутранага стану. Гэта як перад тэлевізарам клацаць гэтымі каналамі, да, пераключаючы каналы. Сітуацыя з вялікай колькасцю кніжак на паліцы, яна не менш шизофрэнічная, але прынамсі выцягванне кожнага паасобнага томіку, асабліва ў людзей ленівых, забірае столькі часу, што другі раз, можа, паленуешся выцягнуць уже штосьці адно ты гарантавана ўчытаўся. А тут клац-клац, і ўсё на фантастычнай блізасці, але як след, можа быць, ацэніць, абдумаць, ператравіць эмацыйна ты не паспяваеш нічога. Такія сабе міражы. Вот я, праслухаўшы уважліва спадара Андрэя, вот асабліва зачапіўся за одну фразу, якая пачыналася словамі «Я бачу Беларусь такой», і далей вот «З якой я магу раптам взять, сабрацца і з'ехаць». Вот гэта можа быць нейкай такой нацыянальнай ідэі? Гэта палавінка маёй ідэі, да? І праз 2 тыдні вернуцца. Да? Я хацеў сказаць, што это вот вот это подвойное, видать, право у человека мусить быть, безумоўна. Адкрытых межаў і магчымасці іх перасекаць, пераходзіць у нейкі шырэйшы свет, але хацелася б, каб у гэтым чалавеку, вот як ува мне яны ёсць, была іншая сістэма нітачак, якая чалавека да Беларусі вяртала. Беларусь увогуле шмат для каго такое месца, якое лепей любіць на адлегласці. Можа быць, гэта з кожнай краінай. Вот вельмі хораша любіць свой народ, я заўважыў, даруйце за іранічныя інтанацыі, у ваннай там комфортна, альбо дзесьці там за філіжанкай кавы у замежным аэрапорце. Вельмі добра любіць сваю краіну. Цяжэй любіць свой народ, калі твой народ у гадзіну пік у тралейбусе топча табе ногі, ты уже на большай крышачку дыстанцыі. Ты ў кавярні там дзе-нибудь у Венскай з кубачкай кавы і марцыпанам. А вот тады пра тралейбус у гадзіну пік забываецца і бачыш найлепшае. Мне даводзілася выступаць у добрай кампаніі некалькіх літаратараў у некалькіх швейцарскіх гарадах, у якіх, як не дзіўна, я думал, хто прыйдзе на беларускую паэзію у Базеле, скажем. Прыйшлі людзі, і акрамя некалькіх нямецкамоўных проста аматараў літаратуры, гатовых чытаць нас у перакладзе, прыйшло ладная такая кампанія жанчын нашых былых суграмадзянак, да, якія з нейкіх прычын выбралі свабоду, можа быць, выбралі сапраўды каханне, можа, па разліку, а можа і па поклічы сэрца з'ехалі з Беларусі, шчасліва ажаніліся і ўжо шмат гадоў жывуць у Швейцарыі. Раптам яны бачаць абвестку, беларускія паэты, яны ідуць. Цётачкі гэтыя двух беларускіх словаў звязаць не могуць і відавочна не маглі, калі тут жылі. Але яны плачуць, слухаючы гэтыя беларускія словы ў нашым выкананні. Плачуць абсалютна нават не ў тых месцах, выступалі збольшага камічныя, іранічныя паэты, трэба сказаць, але ўжо сам факт гэтага гаварэння ў непазбежнай блізкасці прабіваў іх на слёзы. Некія працэсы, якія не адбываліся з імі ў Беларусі тут, пачалі адбывацца з імі на дыстанцыі, на адлегласці. Раптам беларуская мова зрабілася прыкметай чагосьці, чаго не было прыкметай свайго для іх тут унутры. Як гэта можна патлумачыць? Ну, вот, калі перафразаваць, ну, вот, каб скараціць, бо я тут, аказалася, першую частку сказаў, ёсць другая частка, але вот лозунгі, яны ж павінны быць кароткімі, то тут можа быць за Беларусь без межаў, вот, как бы, як такое, але вот нават калі уявіць, што Беларусь мусіць быць безмежнай, згодны ва ўсіх сэнсах гэтага слова. У сэнсе, яна не мусіць быць
мы можам яе пакінуць, калі нам робіцца дыскамфортна там, але там, пакідаючы яе, мы разумеем, што Беларусь это месца, уляпаўшыся ў якое аднойчы, ты ўжо не выйдзеш з яе. Вот мой старэйшы калега, выбачайце, я сёння непапраўдна літаратурна і паэтычна-цэнтрычны, Олег Мінкін напісаў такі верш, які называецца «Хата». Гарадскі жыхар паміж высокімі дамамі раптам знаходзіць вот старую багушевічскую такую павуціне хату, і нейкі ўнутраны голас папярэджвае яго: не заходзь. А ён туды зайшоў і занурыўся ў гэтую вот анахранічную нейкую атмасферу. Потым ён выйшаў, гнаны ўжо гарадскім тэмпам жыцця, забыў пра гэта, а прачнуўся, а далей пачынаецца дзень сурка з ім, а ён прачынаецца ў гэтай хаце. І от колькі увесь верш, да, колькі б ён не рабіў, куды б ён не ўцякаў, наступнае абуджэнне, вось яно там. Далей ты выходзіш у горад, займаешся сваімі справамі, забываеш пра гэта, засынаеш у сваім гарадскім ложку, прачынаешся ў хаце, куды неабачліва заблукаў. Так. Беларусь безмежная, адназначна. Беларусь безмежная, але вот на заканчэнне проста ўдакладніць у гэтым з аднаго боку лозунгі, у гэтым нацыянальнай ідэі, у гэтым бязмежжы ёсць месца гісторыі, культуры, традыцыям, мове. Я думаю, гісторыям, традыцыям, культурам, мовам усё мусіць быць, усяго мусіць быць шмат, усё мусіць быць да выбару. Але гэтае шмат і ўсё мусіць быць да выбару, мусіць быць на фоне чагосьці вельмі важнага. А менавіта існаванню Беларусі, беларускай культуры і беларускай мове глобальна не мусіць нічога пагражаць. У гэтай сітуацыі Беларусь будзе, мне здаецца, талерантнай, цярпімай да іншасці, шматкультурнай і гэтак далей. Усе тыя перахлёсты балючыя, якія мяне чапляюць, схільнасці маіх калег да маленькіх нейкіх такіх таталітарыяў унутры сябе, навязванні нейкіх кансерватыўных там і гэтак далей каштоўнасцяў, яны ўсе дзесьці не ад добрага жыцця, яны ад гэтай пагрозы, якая нікуды не дзелася, з вайной, з істэрыяй, з канспіралогіяй, з нежаданнем быць заўтра акупаваным. Думаю, хочацца мне все гэта патлумачыць, што гэта не таму, што частка беларусаў такія кепскія, такія не такія, як мае сябры аднадумцы, а таму, што нейкая такая аб'ектыўная рэальнасць моцна прышчыміла дэлікатную частку нашага цела і робяць нас такімі. А от як толькі мы даб'емся нейкага стабільнага заўтра, без пагрозы свайго існавання. Вот, здаецца, гэта формула, што заходнееўрапейцах ад маленькіх краін у цэнтры Еўропы адрознівае. Такая смеласць прачнуцца і заўтра у сваёй краіне. На гэтым фоне вельмі радасней рабіць прагнозы і агульнае чалавечае штосьці апавядаць. Прычым прачнуцца ў сваёй краіне бязмежнай. Безмежны. Дзякуй вялікі. І на заканчэнне праграмы нам падарунак ад Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам, духам бязмежным, можна сказаць, беларускім духам, сымбаль-бай. Вось такі кубачак. Піце каву, глядзіце на гэтага беларускага звера-зубра, які гатовы заўсёды адстаяць сваю бацькаўшчыну. Беларусь, край дужых. А здорава ввогуле для выбару яшчэ можна было зрабіць. Край дужых і слабых, і каб дужыя мелі права быць дужымі і абараняць слабых, а слабыя мелі права быць слабымі. Так. Дзякуй вялікі. Андрэй Хаданович, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Ідэя Х. Працягваем. Ідэя Х на Еўрарадыё.